Наш заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару Нябесны, Суцяшальніку Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і напаўняеш. Скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы наша. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усесвятая Тройца, зжалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай і аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, да свяціцца імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага Бога, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Божа, ратуй мяне, Божа, прыйдзі хутчэй на дапамогу мне, хай будуць пасаромлены, хай чырванеюць тыя, што робяць засаду на маё жыццё, хай адступяць з сорамам тыя, што цешацца з майго няшчасця, хай адступяць пакрытыя ганьбаю тыя, што кажуць: «Ага, так яму трэба», хай радуюцца і цешацца ў Табе ўсе, што Цябе шукаюць і кажуць заўсёды: «Хай уславіцца Гасподзь». Тыя, што жадаюць Тваёй дапамогі, я ж бедны і няшчасны, Божа, прыйдзі да мяне з дапамогаю. Ты мая помач і мой вызваліцель, Госпадзе, не пазніся. Памочнік і апякун мой стаўся маім збаўленнем, Ён Бог мой, і я слаўлю Яго, Бог айцоў маіх, і я ўзвялічваю Яго, бо Ён уславіўся. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я прэўзышоў Каіна забойцу, бо самавольна забіў маё сумленне паганымі ўчынкамі, дагаджаючы целу і змагаючыся з душою. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я, Ісусе, не пераймаў праведнага Авеля, ніколі не прынёс Табе прыемных дароў, ані добрых учынкаў, ані чыстай ахвяры, ані беззаганнага жыцця. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Быццам Каін, мы з табою, няшчасная душа мая, ахвяравалі Творцу ўсяго стварэння нячыстыя ўчынкі, апаганеную ахвяру і бязвартаснае жыццё. За гэта мы атрымалі асуджэнне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як ганчар ты зрабіў мяне з гліны, даў цела і косці, і дыханне, і жыццё. Цяпер прымі мяне, які каюся, Творча, вызваліцелю і суддзя мой. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Спавядаю Табе, Спасе, грахі, што ўчыніў, душы і тіла мого раны, бо іх заподіяли мене, мов разбойники, внутрішні, убивчі помисли. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Якщо і згрішив я, Спасе, то знаю, що ти чоловіколюбець, караєш жаліючи, і гаряче милуєш, і бачиш сльози плачу мого, і спішиш, Як любячий батько, що кличе блудного. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу. Зними з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна, подай мені сльози зворушення. Цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Багародзіца, надзея і абарона тых, што Цябе праслаўляюць, вызваль мяне ад цяжкіх грахоў, і як чыстая ўладарка, прымі маё каянне. Слухай, неба, буду гаварыць і ўслаўляць Хрыста, што ад Дзевы ў целе прыйшоў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Грэх абадраў мяне з багатканай вопраткі і сшыў мне скураное адзенне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я хутаны ў саромную вопратку, быццам у лісце смакоўніцы, як доказ маіх самавольных, распусных жаданняў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я апрануўся ў запэцканае, акрываўленае, саромнае адзенне, бо ў жыцці меў цягу да цялесных асалодаў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я упаў у гібельную яму распусты і быў моцна паранены, і з таго часу вораг не дае мне спакою. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. У жыцці маім я палюбіў рэчы гэтага свету больш за свабоду, і цяпер, Збаўца, яны ляглі цяжкім ярмом на мяне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я ўпрыгожыў цела маё шматколерным плашчом непрыстойных думак, і таму падлягаю суду. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я дбаў толькі пра вонкавую прыгажосць і забыўся пра святыню вобраза Божага, што ўва мне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як блудніца клічу я адзін зграшыў больш за ўсіх перад Табою, Збаўца. Прымі слёзы мае, быццам духмяны алей. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Згрішив я, і як блудниця каюся, один згрішив перед Тобою, як миро прийми, Спасе, мої сльози. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Очисти мене, як митар, благаю, очисти мене, Спасе. Ніхто з дітей Адамових так не згрішив, як я згрішив перед Тобою. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Тебе єдиного в трьох особах, Бога всіх оспівую, Отця і Сина і Святого Духа. Цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Уся чыстая ўладарка Багародзіца, надзея тых, што прыбягаюць да Цябе, і прытулак кіданых бураю, малі ласкавага Творцу і Сына Твайго, каб Ён змілаваўся нада мною. На непахіснай скале запаветаў Тваіх, Хрысце, умацуй царкву Тваю. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты крыніца жыцця і пераможца смерці, перш як прыйдзе канец, з глыбіні сэрца клічу, зграшыў я, змілуйся нада мною і збаў мяне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я зграшыў, Госпадзе, перад Табою, ачысці мяне ад грахоў маіх. Бо сярод людзей няма грэшніка, большага за мяне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я пераймаў тых, што ў дні Ноя жылі распусна, і як яны заслужыў, каб загінуць у патопе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Душа мая, ты пераймала хама, які смяяўся з бацькі свайго. Ты не пакрыла сораму бліжняга твайго і не адвярнула твару у другі бок. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як Лот, уцякай, душа мая, ад грэшнага агню, уцякай з Садомы і Гаморы, уцякай ад полымя бяздумных жаданняў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Помилуй, благаю Тебе, Господи, помилуй мене, коли прийдеш з ангелами своїми віддати всім по справедливості за їх діяння. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Єство безначальне, Тройце проста, несотворенна, славима у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає по Твою владу. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Сина, які нарадзіўся спрадвеку ад Айца, Ты, Багародзіца, што мужа не знала, нарадзіла у часе і карміла яго малаком, застаўшыся ў цудоўны спосаб дзеваю. Прарок пачуў аб Тваім прыйсці, Госпадзе, як Ты маеш нарадзіцца ад дзевы і явіцца людзям. Ён сумеўся і ўсклікнуў: «Я пачуў аб Табе і жахнуўся». Слава сіле Тваёй, Госпадзе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Прачніся, душа мая, будзь смелая, як некалі вялікі патрыярх, каб асягнуць дзеянне з разуменнем і атрымаць імя Ізраіль, розум, што Бога бачыць, у сузіранні ты дасягнеш нутраной цемры і набудзеш вялікі скарб. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Вялікі патрыярх устанавіў для цябе, душа, лесвіцу для ўзыходжання да неба праз дзеянне. 12 ягоных сыноў — гэта ступенькі, па якіх можаш уздымацца ўгару. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты, душа мая, сталася пераймальніцаю ненавіснага Ісава, прадала першародную красу тваю захопніку, страціла айцоўскае дабраславенне і двойчы у дзеянні і разуменні была абмінутая, дзеля гэтага, няшчасная, пакайся цяпер. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ісаў быў названы Эдомам за непаўстрыманасць і любоў цялесных асалодаў, таму ён быў названы Эдомам, што значыць жар душы, што любіць грэх. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты чула, душа мая, пра Іова, які, седзячы на гнойнай кучы, быў апраўданы і не пераймала ягонай мужнасці, не мела цвёрдага намеру, нічога не навучылася і не пазнала, і ў тваіх выпрабаваннях была няўстойліваю. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Той, хто сидів спершу на престолі, нині нагий на гноїщі та в струпах, хто багатий дітьми і славний, раптом бездітний і бездомний, замість палацу має гноїще і червів замість бісеру. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Нероздільне сутністю, незлитне в особах триєдине божество, як єдиноцарственне і співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає. Тепер і завсюди, і на віки віков. Амінь. Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи, і лоно дівиці народжує, коли Бог бажає, підкорюється порядок природи, бо Він творить, як хоче. Просвітлі чоловіколюбний Збавця мяне, які вночі чуваю, накеруй до заповітів Твоїх і навучи чинить волю Твою. Помилуй мяне, Боже, помилуй мяне. Ти, душа, чула про Моїсея, як ён у кошику быў несены хвалямі ракі і уратаваўся ад злачыннага загаду фараона. Помилуй мяне, Боже, помилуй мяне. Ты чула, няшчасная душа, пра цнатлівыя ўчынкі спавівальных бабаў, якія адмовіліся збавіць немаўлятаў мужчынскага полу, як вялікі Маісей, умацоўвайся мудрасцю. Помилуй мяне, Боже, помилуй мяне. Няшчасная душа мая, ты не забіла, як вялікі Маісей, духоўнага егіпцяніна. Скажы, як будзеш жыць у пакаянні ў пустыні, вольная ад страсцяў. Помилуй мяне, Боже, помилуй мяне. Маісей пасяліўся ў пустыні, ідзі, душа, пераймай ягонае жыццё, каб сузіраць Бога у незгаральным кусце. Помилуй мяне, Боже, помилуй мяне. Будзь, душа мая, як жезл Маісея, што раздзяляў мора і збіраў зноў адно воды знакам боскага крыжа, якім можаш вялікія справы рабіць. Помилуй мяне, Боже, помилуй мяне. Аарон приносив Богові вогонь чистий, без омани, але Офній і Фінеес, як і ти, душе, принесли Богові нечисте життя своє, далеке від Бога. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Тобі прославляємо, Тройце єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, який вічно поклоняємось. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Дева чистая и мати, что мужа не знала, от Цябе Бог, який вяки створив, прийняв мой вигляд і з'єднав з собою людськую природу. Ад усяго сэрца ўсклікнуў я ўсядобраму Богу, і Ён пачуў мой голас з глыбіні апраметнай і вызваліў жыццё маё ад тленнасці. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Хвалі правінаў маіх, Збаўца, знячэўку пакрылі мяне, як некалі Чырвонае мора пакрыла егіпцянаў з іхнімі калясніцамі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як некалі Ізраіль, так ты, душа мая, зрабіла неразумны выбар, ты дала перавагу салодкім пажадлівасцям над боскаю манаю. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Душа мая, ты ацаніла хананейскія задумы вышэй за жыццядайную каменную жылу, адкуль, быццам з чашы, Б'е крыніцаю мудрасць, і цячэ рака багаслоўя. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як некалі няўдзячны Ізраіль у пустыні, так і ты, душа мая, палюбіла егіпецкія прысмакі і гаршкі, поўныя свінога мяса, больш за нябесныя стравы. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Калі Маісей ударыў жэзлам сваім камень, ён даў нам вобраз жыццядайнага боку Твайго Збаўца, з якога ўсе чэрпаем воду жыцця. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Пізнай і даследуй, душе, як Ісус Навин, обітовану землю, якою вона є, у ній оселися життям благочестивим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Тройца простая, Я неподільна, єдиносушна одиниця, і делима у трьох особах Тройця, про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний. Цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його, як Творця всіх, моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися. Душа моя, устань, чого спіш? Конец ужо близко, пора тебе встревожиться. Устань, ка пошкодовал тебе Христос Бог твой, что усюди присутный и всё наполняє. Зграшылі мы, беззаконничали, рабілі зло перад Табою, не захавалі запаветаў Тваіх і не паступалі так, як Ты нам загадаў, але Ты не адкінь нас зусім, Божа айцоў нашых. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Калі перавозілі каўчэг запавету на возе, і вол спатыкнуўся, нехта Оза толькі дакрануўся да яго і наклікаў на сябе гнеў Божы. Пазбягай, душа, такой дзёрзкай самаўпэўненасці і шануй тое, што Божае. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты чула, душа мая, пра супрацьпрыродны ўчынак Авесалома, якім ён апаганіў ложа бацькі свайго Давіда. Ты ж сталася ягонай пераймальніцай у грэшных цялесных пажаданнях. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Годнасць тваю, душа мая, ты падпарадкавала целу, ты знайшла сабе другога Агітопсаля ворага і слухаешся ягоных радаў, але сам Хрыстос абярнуў іх у нішто і выратаваў цябе ад іх. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Саламон дзівосны, поўны ласкі і мудрасці, Часам злочыніў перад Богам і адвяртаўся ад Яго. Ты сталася падобнай да Яго, душа мая, тваім паганым жыццём. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Маючы нахіл да дрэннага, Саламон апаганіў сябе, і каханак мудрасці стаўся каханкам блудніцаў, Богу чужым. Ты ж, душа мая, у тваіх ганебных пажаданнях сталася падобнаю да Яго. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты наслідувала душе Ровоама, який не послухав поради батька, а ще Єровоама, злого раба відступника. Покинь це, душе, й благай Бога, згрішила я, помилуй мене. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Тройце проста, нероздільна, єдиносущна, одинице святая, Тебе величаємо, Бога Тройцю, як світило і світло, одне святе і три святі. А ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх, життю і життя. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Славим и доброславляем Тебе, поклоняемся Тебе, Богородице. Ты народила одного з нераздельной Тройцы, адзінага Христа Бога, и отчинила нам, жыхарам зямлі, неба. Таго, каму нябесныя хоры аддаюць хвалу, і перад кім дрыжаць серафімы, хай усё жывое стварэнне славіць, дабраслаўляе і ўзвялічвае праз усе вякі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты пераймала заўсёды Азію, душа мая, і таму цяпер маеш падвойную праказу, думкі твае паганыя і ўчынкі твае беззаконныя, пакінь іх і спяшайся да пакаяння. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты чула, душа мая, як жыхары Ніневы, у загрэб'і і попеле пакаяліся перад Богам, але ты больш лютая за ўсіх, што зграшылі да закону і пасля яго, не ўзяла з іх прыкладу. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты чула, душа мая, як Іерамія у балотнай яме плакаў і галасіў па Сіёне, просячы слёзаў, будзь пераймальніцай ягонага плачу, каб збавіцца. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Іона уцёк у Тарсіс, бо прадбачыў наверненне ніневіцянаў, як прарок ён ведаў Божую добрасардэчнасць і таму не хацеў прарочыць пра тое, што не мела стацца. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты чула, душа мая, як Даніла ў яме зачыніў пашчы і львоў, і уведала, як юнакі разам з Азарыем у печы пагасілі вераю полымя агню. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я всі оповів тобі, душе, повчальні приклади із Старого Завіту, наслідуй боголюбиві діяння праведних, гріхів же людей лукавих бережися. Добраслаўляем Айца і Сына і Святога Духа. Безначальний Отче, Сине собезначальний, благий утішителю, душе правий, родителю Слова Божого, Отця безначального Слове, живий і всетворчий душе, єдина Тройце, помилуй мене. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Быццам з пурпуры духоўная вопратка Эмануэля, цела ягонае, было выткана ва ўлонні Тваім, Дзева чыстая, дзеля гэтага шануем Цябе, як існую Багародзіцу. Невыказнае нараджэнне, бяссемя зачацце, нятленны плод маці беззаганнае, што мужа не знала. Божае нараджэнне аднаўляе прыроду, дзеля гэтага ўсе пакаленні Цябе, як Бога нявесту і маці, узвялічваюць. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Д'ябал выпрабоўваў і спакушаў Хрыста. Ён казаў яму перамяніць камяні ў хлябы і, узвёўшы на высокую гару, паказаў у адзін міг усе валадарствы свету. Глядзі, душа мая, каб цябе не злавіў вораг, будзь цвярозай і маліся Богу увесь час. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Пустынны голуб, Хрыстовы светач, чый голас, калі ён гукаў, быў чутны, клікаў пакаяцца, але Ірад з Ірадыядай не пераставалі грашыць. Душа мая, глядзі, каб не патрапіць у пастку беззаконных, але палюбі пакаянне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Прадвеснік ласкі пасяліўся ў пустыні, і ўся Юдэя і Самарыя прыходзіла слухаць яго, вызнаць грахі і ахрысціцца. Ты ж, душа мая, не брала прыкладу з іх. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Шлюб пачэсны і ложа чыстая, Хрыстос дабраславіў абое, калі як чалавек еў на вяселлі ў Кане і зрабіў першы цуд, перамяніўшы ваду ў віно, каб прывесці цябе, душа мая, да змены жыцця. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Хрыстос узняў расслабленага, і той устаў і ўзяў ложак свой, вярнуў жыццё памерламу сыну удавы і ацаліў слугу сотніка, явіўся самаранцы, і з табой, душа мая, размаўляў пра пакланенне у духу. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Кровоточиву Господь зцілив лише торканням до його ризи, прокажених він очистив, сліпих і кривих просвітив і виправив, глухих, німих і зігнутих додолу ісцелив словом, щоб ти, окаянная душе, могла спастися. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Тройце єдиносущна, одинице триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляючи Отця, Сина, величаючи і Духові поклоняючись, єству єдиному, Богові істинному, життю і царству живущому, безконечному. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Апякуйся краінай Тваёю, усячыстая Маці Божая, Табою хай яна ўмацоўваецца ў веры, перамагае ўсялякія нягоды і спакусы і пануе над страсцямі. Прападобны Ойча Андрэю, малі Бога за нас. Тройчы дабраславёны Ойча Андрэю, пастыру крыцкі, не пераставай маліцца за нас, якія славім Цябе, каб нам, якія шануем памяць Тваю, вызваліцца ад бедаў і суму, ад тленнасці і бязлікіх грахоў. Невыказнае нараджэнне, бяссемя зачацце, нятленны плод маці беззаганнае, што мужа не знала. Божае нараджэнне аднаўляе прыроду. Дзеля гэтага ўсе пакаленні Цябе, як Бога, нявесту і маці ўзвялічваюць. Калі паклічу Цябе, выслухай мяне, Божа мой справядлівы, Ты ўзняў мяне, калі я быў прыгнечаны. Змілуйся нада мною і пачуй малітву маю, дакуль сэрцы вашыя, сыны людскія, будуць ацяжэлымі. Чаму любіце пустое і шукаеце няпраўду? Ведайце, дзіву годным робіць Гасподзь святога свайго. Гасподзь пачуе мяне, калі буду клікаць Яго. Дрыжыце і пакіньце грашыць, разважайце ў сэрцах вашых і на ложах вашых і маўчыце. Прынясіце належныя ахвяры і спадзявайцеся на Госпада. Многія кажуць: «Хто нам пакажа шчасце?» Госпадзе, Ты прасвятліў нас ззяннем аблічча Твайго, Ты напоўніў сэрца маё радасцю, большую за радасць тых, каму ўрадзіла ўдосталь пшаніцы і віно. Як толькі лягу, спакойна засынаю, бо Ты адзін, Госпадзе, ахоўваеш мяне бяспечным. Як доўга, Госпадзе, Ты ж забудзешся на мяне зусім, дакуль хаваць перада мною будзеш твар Твой, дакуль сум буду насіць у душы маёй і жаль штодня ў сэрцы маім, дакуль вораг мой будзе ўзносіцца нада мною? Глянь на мяне і пачуй мяне, Госпадзе, Божа мой, прасвятлі вочы мае, каб мне не заснуць смерцю, каб вораг не казаў: «Я яго перамог», каб не цешыліся з упадку майго праціўнікі мае, бо я ж спадзяваўся на міласэрнасць Тваю. Хай сэрца маё ўзрадуецца збаўленнем Тваім, хай заспяваю Госпаду, які дабро мне ўчыніў. Ты, што жывеш пад апекаю Усявышняга і ў ценю Усемагутнага прабываеш, скажаш Госпаду: «Ты маё прыстанішча, мая абарона, Бог мой, на Цябе спадзяюся». Ён выбавіць цябе ад сеці лаўца і ад наглай загубы, Ён пакрые цябе пёрамі сваімі, і пад крыламі Яго ты знойдзеш прытулак, не збаішся жахаў начных, ні стралы, што ляціць удзень, ні страху, што крыецца поцемкам, ні мору, што ў поўдзень пустошыць, і хоць бы тысячы палі побач з табою, і дзесяткі тысячаў па правай руцэ тваёй, цябе нішто не кране, бо вернасць Яго твой шчыт і панцыр. Ты толькі глянеш навокал і ўбачыш адплату грэшнікам, бо ты сказаў: «Гасподзь мая абарона», і Усявышняга выбраў сабе за прытулак. Ніякая бяда не напаткае цябе, і пошасць не наблізіцца да жылля твайго. Каб сцераглі цябе, куды б ты ні ішоў, на руках сваіх панясуць цябе, каб не спатыкнуцца аб камень назе тваёй, на аспіда і вужа наступіш і патопчаш льва і змяю. Таму што ён палюбіў мяне, я выбаўлю яго і абараню яго, бо ён пазнаў імя маё. Будзе клікаць мяне, і я адгукнуся яму, буду з ім у дзень суму, выбаўлю яго і услаўлю яго, доўгім жыццём напоўню яго і дам яму ўбачыць збаўленне маё. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. З намі Бог, зразумейце, народы, і скарыцеся, бо з намі Бог. Пачуйце гэта ўсё аж да канцоў зямлі, бо з намі Бог. Магутныя, карыцеся, бо з намі Бог. Калі ў сілу ўбярэцеся, пераможаныя будзеце, бо з намі Бог. Задумы, якія вы задумалі, Гасподзь аберне ў нішто, бо з намі Бог. І словы, якія вы сказалі, не здзейсняцца, бо з намі Бог. Страху вашага мы не адчуваем і не трывожымся, бо з намі Бог. Госпада Бога нашага будзем славіць, і той будзе ў страх, бо з намі Бог. Калі на Яго спадзявацца буду, Ён будзе мне асвячэннем, бо з намі Бог. Буду спадзявацца на Яго, і Ён збавіць мяне, бо з намі Бог. Вось я і дзеці, якіх Бог мне даў, бо з намі Бог. Людзі, што хадзілі ў цемры, убачылі святло вялікае, бо з намі Бог. Святло заззяе для вас, што жывяце ў краіне і ценю смерці, бо з намі Бог. Бо вось дзіця нарадзілася нам, сын быў дадзены нам, бо з намі Бог. Улада спачыла на плячох яго, бо з намі Бог. Міру ягонаму няма канца, бо з намі Бог. І дадуць яму імя Анёл вялікай рады, бо з намі Бог. Дзіўны дарадчык, бо з намі Бог. Бог магутны уладар, князь супакою, бо з намі Бог. Айцец будучага веку, бо з намі Бог. З намі Бог, зразумейце, народы, і скарыцеся, бо з намі Бог. Дзень пражыўшы, дзякую Табе, Госпадзе, і прашу, дай мне збавіць. Слава Айцу і Святому Духу, дзень пражыўшы, слаўлю Цябе, Уладару, і прашу, дай мне, Збаўца, правесці вечар і ноч без спакусаў, і збаў мяне. І цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Дзень пражыўшы, слаўлю Цябе, святы, і прашу, дай мне, Збаўца, правесці вечар і ноч без подступу, і збаў мяне. Бесцялесныя херувімы несціханымі песнямі Цябе праслаўляюць, шасцікрылыя серафімы нястомнымі галасамі Цябе славяць, усе хоры анёлаў тройчы святымі песнямі Цябе выхваляюць, бо Ты, Айцец, перш за ўсё, і маеш спрадвечнага Сына, і нясеш раўнаслаўнага Духа жыцця, яўляючы непадзельную Троіцу. З Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс, і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца, і ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Усесвятая Уладарка наша Багародзіца, малі Бога за нас, грэшных. Усесвятая Уладарка наша Багародзіца, малі Бога за нас, грэшных. Усе нябесныя сілы святых анёлаў і арханёлаў, маліце Бога за нас, грэшных. Усе нябесныя сілы святых анёлаў і арханёлаў, маліце Бога за нас, грэшных. Святы Яне Прароча, прадвесніку і хрысціцелю Госпада нашага Ісуса Хрыста, малі Бога за нас, грэшных. Святы Яне Прароча, прадвесніку і хрысціцелю Госпада нашага Ісуса Хрыста, малі Бога за нас, грэшных. Святыя слаўныя апосталы, прарокі і мучанікі, і ўсе святыя, маліце Бога за нас, грэшных. Святыя слаўныя апосталы, прарокі і мучанікі, і ўсе святыя, маліце Бога за нас, грэшных. Свяціцелю Кірыла Тураўскі, святая прападобная Маці Ефрасіння Полацкая, святы прападобны Ойча Лявонцій Віленскі, і ўсе заступнікі нашыя, маліце Бога за нас, грэшных. Свяціцелю Кірыла Тураўскі, святая прападобная Ефрасіння Полацкая, святы прападобны Лявонцій Віленскі, і ўсе святыя заступнікі нашыя, маліце Бога за нас, грэшных. Святыя віленскія мучанікі Антоній, Яній, Еўстафіе, маліце Бога за нас, грэшных. Святыя віленскія мучанікі Антоній, Яній, Еўстафій, маліце Бога за нас, грэшных. Непераможная, нязломная Божая сіла пачэснага жыватворчага крыжа, Не пакідай нас, грэшных. Непераможная і нязломная боская сіла пачэснага і жыватворчага крыжа, не пакідай нас, грэшных. Божа, ачысці нас, грэшных. Божа, ачысці нас, грэшных. Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усесвятая Троіца, зжалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы, святы, наведай і аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ты, Творча, Госпадзе, ведаеш чуйнасць нябачных ворагаў маіх і немач грэшнага цела майго, таму аддаю ў рукі Твае дух мой, пакрый мяне покрывам дабрыні Тваёй, каб я не заснуў смяротным сном, і прасвятлі вочы душы маёй, каб мне насалодзіцца боскімі словамі Тваімі, і як адзіны добры і чалавекалюбны абудзі мяне ў належны час, каб мне славіць Цябе ў песнях. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, дай мне слёзы, як некалі грэшнай жанчыне, і зрабі мяне годным абмыць ногі, што вызвалілі мяне ад шляху спакусаў, і прынесці Табе алей духмяны, жыццё чыстае, абноўленае пакаяннем, каб і я пачуў Твой жаданы голас: «Вера твая збавіла цябе, ідзі з мірам», цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Калі ўскладу на Цябе, Багародзіца, непахісную маю надзею, збаўлюся, калі буду мець Тваю ўсячыстую апеку, не збаюся, паганюся за ворагамі маімі і перамагу іх, апяразаўшыся быццам зброяю адзіным покрывам Тваім. Прашу Тваёй магутнай дапамогі і клічу: збаў мяне, Уладарка, малітвамі Тваімі і сілаю Твайго Сына, які Цябе прыняў цела, і адвядзі ад мяне змрочны сон, каб я мог славіць Цябе. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Імём Гасподнім дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амін. Госпадзе, Госпадзе, Ты захаваў нас ад усякай стралы, што ляцела на нас у дзень. Захавай нас і ўночы ад усякай злой прыгоды. Прымі нашу вячэрнюю ахвяру, уздыманне рук нашых, і зрабі нас годнымі пражыць без граху начную пару, без спакусы ад злога, і вызвалі нас ад усякай трывогі і страху, што прыходзяць ад д'ябла. Дай душам нашым пакаянне і думкам нашым памяць пра іспыт на страшным і праведным судзе Тваім. Умацуй у страху Тваім целы нашы і ўмярцві нашы цялесныя пажаданні, каб і ў часе сну мы ў спакоі прасвятліліся, разважаючы над Тваімі запаветамі. Аддалі ад нас сны нягодныя і шкодныя пажаданні, уздымі нас у час малітвы ўзмоцненымі ў веры і ў разуменні запаветаў Тваіх, ласкаю і міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты і добры жыццядайны Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці і паводле мноства дабротаў Тваіх адымі беззаконне маё. Асабліва абмый мяне з віны маёй і ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў і зло перад табою учыніў. Ты ж справядлівы ў тваім прыгаворы і правы ў судзе тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, і ў граху нарадзіла мяне мая маці, але ты, які любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайны мудрасці тваёй. Акрапі мяне гісопам, і ачышчуся, абмый мяне, і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца ўпакораныя косці. Адвярні твар твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ўва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і умацуй ува мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў шляхом Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызвалі мяне ад крыві пралітай, Божа, Божа майго збаўлення, хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе на целапаленні. Аднак ты не глядзіш прыхільна, ахвяра Богу дух скрушлівы, сэрцам пакорным і поўным скрухі ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сіёну, хай муры Ерусаліму будуць зноў узнесеныя, тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары і целапаленні, тады ўскладуць цялят на твой ахвярнік. Госпадзе ўсемагутны, Божа айцоў нашых, Аўраама, Ісаака і Якава, і праведнага роду іх, Ты стварыў неба і зямлю з усёй іхняю красою, Ты звязаў мора словам загаду Твайго, Ты зачыніў бездань і запячатаў яе страшным і слаўным Тваім іменем. Цябе ўсё баіцца і дрыжыць перад сілаю Тваёю, і ніхто не ўстаіць перад веліччу славы Тваёй, і нясцерпным гневам Тваім на грэшнікаў, але дабрыня абяцання Твайго бязмежная і недаследная, бо Ты, Гасподзь Усявышні, добры, доўгацярпелівы і шматміласцівы, які шкадуе аб грахах людскіх. Ты, Госпадзе, у вялікай дабрыні Тваёй даў магчымасць пакаяння і адпушчэння для тых, што зграшылі перад Табою, і ў бязмежнай міласэрнасці Тваёй устанавіў для грэшнікаў пакаянне для збаўлення. Бо Ты, Госпадзе Божа сілаў, не ўстанавіў пакаянне для Аўраама, Ісаака і Якава, што не зграшылі перад Табою, але ўстанавіў пакаянне для мяне грэшнага, бо грахоў маіх больш, як пяску марскога, памножыліся беззаконні мае, Госпадзе, памножыліся беззаконні мае, і я не варты глянуць і бачыць вышыню нябесную, дзеля безлічы правінаў маіх. Я скаваны цяжкімі аковамі жалезнымі, таму што не магу падняць галавы маёй, і няма палёгкі для мяне, бо я ўгнявіў Цябе, і благое перад Табою ўчыніў, не споўніў волі Тваёй, і не захаваў запаветаў Тваіх, і вось я згінаю калені, і ад усяго сэрца прашу ў Цябе міласці. Зграшыў я, Госпадзе, зграшыў я, і беззаконне маё я знаю, але прашу і малю Цябе, прабач мне, Госпадзе, і не загубі мяне з беззаконнямі маімі, не будзь памятлівы правінаў маіх, і ў гневе Тваім не скінь мяне ў вечную бездань, бо Ты Бог тых, што каюцца, і на мне яві дабрыню Тваю, і ў вялікай міласэрнасці Тваёй збаў мяне, нягоднага, каб мне славіць Цябе праз усе дні жыцця майго, бо Цябе хваляць усе сілы нябесныя, і слава Твая на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, памілуй нас, Госпадзе, ачысці грахі нашы. Уладару, даруй бясчынствы нашы, святы, наведай і аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Жалься над намі, Госпадзе, жалься над намі, не могучы даць ніякага адказу. Мы грэшныя, вось гэтую малітву Табе, Уладару нашаму, прыносім, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Госпадзе, жалься над намі, бо на Цябе спадзяемся. Не гневайся на нас вельмі, і не будзь памятлівы нашых бясчынстваў, але глянь міласціва на нас, і выбаў нас ад ворагаў нашых, бо Ты Бог наш, і мы людзі Твае, і творы рук Тваіх, імя Тваё клічам. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Змілавання дзверы адчыні нам, благаслаўлёная Багародзіца, хай мы, якія спадзяемся на Цябе, не згінем, але выбавімся Табою ад бедаў, бо Ты збаўленне роду хрысціянскага. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу Цябе мы ўзвялічваем, імем Гасподнім дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амінь. Уладару Божа, Ойча ўсемагутны, Госпадзе, Сыне адзінародны і Святы Духу, адзінае Боства, адзіная сіла, змілуйся нада мною грэшным і ў ведамы Табе спосаб збаў мяне, недастойнага слугу Твайго, бо Ты дабраславёны на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Пачуй, Госпадзе, малітву маю, у вернасці Тваёй прыхілі вуха Тваё да малення майго. Выслухай мяне ў Тваёй справядлівасці і не судзіся са слугой Тваім, бо ніхто з жывых не апраўдаецца перад Табою. Бо вораг пераследуе душу маю, жыццё маё топча ў зямлю і ў цемры патапіў мяне, быццам памерлага. Дух мой млее ўва мне, і сэрца маё поўнае жаху. Успамінаю даўнія дні, разважаю над усімі ўчынкамі Тваімі і над творамі рук Тваіх задумваюся. Да Цябе працягваю рукі мае, душа мая, быццам высахлая зямля, прагне Цябе. Выслухай мяне хутчэй, Госпадзе, бо дух мой знемагае. Не хавай твару Твайго ад мяне, каб мне не стацца падобным да тых, што зыходзяць у магілу. Дай мне хутка адчуць ласку Тваю, бо на Цябе спадзяюся. Пакажы мне шлях, па якім мне трэба ісці, бо да Цябе ўзношу душу маю. Збаў мяне, Госпадзе, ад ворагаў маіх, бо да Цябе прыбягаю. Навучы мяне чыніць волю Тваю, бо Ты Бог мой. Хай добры дух Твой вядзе мяне па правым шляху. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, захавай жыццё маё, у дабраце Тваёй выведзі з бяды душу маю. У гневе Тваім знішчы ворагаў маіх і загубі ўсіх, што пераследуюць душу маю, бо я слуга Твой. Выслухай мяне, Госпадзе, у Тваёй справядлівасці і не судзіся са слугою Тваім. Выслухай мяне, Госпадзе, у Тваёй справядлівасці і не судзіся са слугою Тваім. Хай добры дух Твой вядзе мяне па правым шляху. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Слава на вышынях Богу і на зямлі мір, добрая воля сярод людзей. Хвалім Цябе, дабраслаўляем Цябе, кланяемся Табе і ў песнях славім Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай славы Тваёй. Госпадзе, Уладару Нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Госпадзе, Сыне адзінародны Ісусе Хрысце і Святы Духу, Госпадзе Божа, Агнец Божы, Сыне Айца, што ўзяў на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Ты, што ўзяў на сябе грахі свету, прымі малітву нашу, што сядзіш па правай руцэ Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты адзін і святы, Ты адзін і Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца, амінь. Буду штоночы благаслаўляць Цябе і хваліць імя Тваё да веку і на век вякоў. Госпадзе, Ты быў нам прыстанішчам з роду ў род. Я сказаў: «Госпадзе, змілуйся нада мною, ацалі душу маю, бо я перад Табою зграшыў. Госпадзе, да Цябе прыходжу, навучы мяне чыніць волю Тваю, бо Ты, Бог мой, у Цябе крыніца жыцця, і ў ззянні Тваім убачым святло. Міласэрнасць Твая хай будзе заўжды з тымі, што пазналі Цябе. Дай, Госпадзе, у гэтую ноч захавацца нам без граху. Дабраславёны Ты, Госпадзе, Божа айцоў нашых, і імя Тваё ўсяхвальнае, праслаўленае да веку. Амінь. Хай міласэрнасць Твая, Госпадзе, спачые на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Дабраславёны Ты, Госпадзе, навучы мяне запаветаў Тваіх. Дабраславёны Ты, Уладару, дай мне зразумець Твае запаветы. Дабраславёны Ты, Святы, прасвятлі мяне запаветамі Тваімі. Госпадзе, міласэрнасць Твая да веку не пагардзі творамі рук Тваіх. Табе належыць хвала, Табе належыць песня, Табе слава належыцца, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Троіца, памілуй нас. Госпадзе, ачысці грахі нашы. Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай і аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Хваліце Госпада ў святых Яго, хваліце Яго велічы непахіснай сілы Яго. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Хваліце Яго за магутныя ўчынкі Яго, хваліце Яго ў бязмежнай велічы Яго. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Хваліце Яго граннем рогу, хваліце Яго на ліры і гуслях. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Хваліце Яго звонам бубнаў і карагодамі, хваліце Яго на струнах і жалейках. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Хваліце Яго на цымбалах мілагучных, хваліце Яго на цымбалах галасістых. Усё, што жыве, хай хваліць Госпада. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Хваліце Госпада ў святых Яго, хваліце Яго ў велічы непахіснай сілы Яго. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе, сілаў, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Госпадзе, каб не святыя Твае, што моляцца за нас, і каб не дабрыня Твая, што мілуе нас, то як наважыліся бы мы славіць Цябе, Збаўца, якога няспынна славяць анёлы? Сэрцазнаўча, памілуй душы нашы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Як шмат правінаў маіх, Багародзіца, да Цябе прыбягаю чыстая, просячы збаўлення. Глянь на знясіленую душу маю і малі Сына Твайго і Бога нашага, каб прабачыў мне ўсё, што я зрабіў благога. Адзіная дабраславёная. Усесвятая Багародзіца, у жыцці маім не пакідай мяне чалавечаму заступніцтву, але сама заступіся за мяне і змілуйся нада мною. Усю надзею складаю на Цябе, Маці Божая, захавай мяне пад покрывам Тваім. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Доўгацярплівы, шмат міласэрны і ўсеспагадлівы Хрысце Божа, што ўвесь час і ў кожную хвіліну на небе і на зямлі прымаеш хвалу і пакланенне, любіш праведнікаў і мілуеш грэшнікаў, і клічаш усіх да збаўлення абяцаннем дабротаў, якія чакаюць нас. Прымі, Госпадзе, і ў гэтую хвіліну нашыя малітвы і накіруй жыццё наша да запаветаў Тваіх, душы нашыя асвяці, целы ачысці, думкі выправі, дай ясны розум, выбаў нас ад усякага суму, жалю і злосці, ахіні нас сваімі анёламі, каб мы пад іхняй аховаю і кіраўніцтвам маглі дасягнуць еднасці веры і пазнання недаступнае Твае славы, бо Ты дабраславёны на векі вякоў. Амін. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем, імем Гасподнім дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амін. Госпадзе і ўладару жыцця майго, дух ляноты, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, пакоры, цярпялівасці і любові дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты дабраславёны на векі вякоў. Амінь. Божа, ачысці нас, грэшных. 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 Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Госпадзе, і ўладару жыцця майго, духа ляноты, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, пакоры, цярпялівасці, любові дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты дабраславёны на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Усесвятая Троіца, памілуй нас, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару даруй бясчынствы нашы, святы наведай і аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Бязгрэшная, беззаганная, нятленная, усячыстая Дзева, Баганявеста, Уладарка, Тваімі ўсяслаўнымі радзінамі Ты з'яднала Бога Слова з людзьмі і злучыла нашу заняпалую прыроду з нябеснаю. Ты адзіная надзея зневераных, памочніца ў напасцях, хуткая. Заступніца тых, што прыбягаюць да Цябе, і ўсіх хрысціян у прыстанішчы, не пагардзі мною грэшным, што дрэннымі думкамі, словамі і ўчынкамі зрабіў сябе цалкам годным і стаўся нявольнікам пажаданняў, нядбайнасці і ленасці. Але як маці чалавекалюбнага Бога, змілуйся чалавекалюбна нада мною грэшным і блудным, і прыймі маё маленне, якое прыношу Табе маімі апаганенымі вуснамі, з матчынай смеласцю малі Сына Твайго і нашага Уладара і Госпада, каб Ён, не зважаючы на безліч маіх правінаў, адкрыў мне чалавекалюбную глыбіню сваёй дабрыні, нарнуў да пакаяння і учыніў мяне ахвотным выканаўцам сваіх прыказанняў. Спагадлівая, міласэрная, чалавекалюбная, будзь мне надзейнай заступніцай у цяперашнім жыцці, развядзі непрыяцеляў маіх і накіруй на шлях збаўлення, а ў час адыходу майго будзь ахоўніцай лютай душы маёй і адгані далёка ад яе змрочныя прынады хітрых ворагаў. У страшны ж дзень праведнага суду вызвалі мяне ад вечнай мукі і ўчыні спадкаемцам невыказнай славы Сына Твайго і Бога нашага. Дай мне асягнуць яе з Тваёю дапамогаю, Уладарка мая Усесвятая Багародзіца, ласкаю чалавекалюбствам адзінароднага Твайго Сына, Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, якому належыць усякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Яго Айцом і ўсесвятым і добрым жыццядайным Яго Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дай, Уладару, нам, што рыхтуемся да сну, супакой цела і душы, і захавай нас ад змрочнага сну грахоўнага і ад усякай цёмнай начной асалоды, суцішы полымя нашых пажаданняў і згасі распаленыя стрэлы хітрага ворага, накіраваныя падступна на нас, спыні дрэнныя памкненні нашага цела і успі ўсякую зямную цялесную думку, і дай нам, Божа, розум бадзёры, светлыя думкі, сэрца чыстае, сон лёгкі, недаступны для ўсіх дыябальскіх мараў, узнімі нас у час малітвы непахіснымі ў Тваіх запаветах і з цвёрдай памяццю пра Твае суды. Дай нам усяночнае усхваленне, каб нам пяяць, дабраслаўляць і славіць велічнае пачэснае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Усяслаўная заўсёды Дзева Маці Хрыста Бога, занясі нашу малітву да Сына Твайго і Бога нашага, каб Ён збавіў душы нашыя. Надзея мая Айцец, прыстанішча маё Сын, ахова мая Дух Святы, Тройца Святая, слава Табе. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Ойча, дабраславі. Уладару міласэрны Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, малітвамі ўсячыстай Уладаркі нашай Багародзіцы і вечна Дзевы Марыі, сілаю пачэснага жыватворчага крыжа, заступніцтвам святых нябесных сілаў анёльскіх, малітвамі святога архістратыга Гасподняга Міхаіла, малітвамі святога слаўнага прарока, прадвесніка і хрысціцеля Яна, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў Пятра і Паўла і ўсіх святых апосталаў, між святымі айцоў нашых, сусветных вялікіх настаўнікаў і светаначальнікаў Васілія Вялікага, Рыгора Багаслова, Яна Златавуснага, між святымі айца нашага Мікалая Цудатворцы, архіепіскапа Мірлікійскага, святых слаўных і раўнаапостальных Мефодзія і Кірыла, між святымі айца нашага Кірыла, епіскапа Тураўскага, святой маці нашай прападобнай Ефрасіні Полацкай, святога прападобнага Лявонція Віленскага, святых трох віленскіх мучанікаў Антонія, Яна і Еўстапія і ўсіх святых, святых і праведных багайцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, зрабі прыемнай Табе малітву нашу, дай нам адпушчэнне правінаў нашых, пакрый нас покрывам крылаў Тваіх, адгані ад нас усякага ворага і супраціўніка, зрабі наша жыццё ціхім і змілуйся над намі і над усім светам Тваім, бо Ты добры і чалавекалюбец. Амінь. Благаславіце, айцы, святыя, браты і сёстры, і прабачце мне грэшнаму ўсё, чым я зграшыў сёння, праз усё маё жыццё, словамі, учынкамі і думкамі, і ўсімі маімі пачуццямі. Хай Бог прабачыць табе. Хай Бог у міласэрнасці сваёй прабачыць усім нам і змілуецца над намі. Памолімся за святога Айца нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея і ўсіх братоў і сясцёр нашых у Хрысце. Госпадзе, памілуй. За ўрад краіны літоўскай, належныя ўлады яе і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой гэтай краіны. Госпадзе, памілуй. За тых, што ненавідзяць і любяць нас. Госпадзе, памілуй. За тых, што спагадаюць і служаць нам. Госпадзе, памілуй. За тых, што загадалі нам, нягодным, маліцца за Госпадзе, іх. памілуй. За вызваленне несправядліва зняволеных Госпадзе, братоў і сясцёр нашых. памілуй. За адсутных братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй. За тых, што падарожнічаюць па моры, на зямлі і ў паветры. Госпадзе, памілуй. За нядужых і хворых. Госпадзе, памілуй. Памолімся і за багаты ўраджай пладоў зямных. Госпадзе, памілуй. І за ўсякую душу прававерных хрысціянаў. Госпадзе, памілуй. Успомнім нашых светаначальнікаў, заснавальнікаў і дабрачынцаў святых цэркваў Божых. Госпадзе, памілуй. Бацькоў нашых і ўсіх айцоў, братоў і сясцёр нашых, што раней адышлі ў надзею ўваскрасення і жыцця вечнага, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, памілуй. Скажам і за іх. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амін. Дзякую ўсім за малітву і жадаю, каб гэтыя велікапосныя малітвы узбагачалі нашыя душы, давалі нам разуменне нашага ўнутранага свету і дапамагалі пераносіць усе тыя выпрабаванні, з якімі мы сутыкаемся у нашым паўсядзённым жыцці. Амінь.